Вітаю, шановні! Ви на адукаційному каналі, присвяченому воєнній історії білоруського народу, і з вами Віталь Червінський. Дякую усім за підтримку. Ваша допомога вельми натхняє і підштурховує до нових вишинів. Як у технічному забезпеченні, сподіваюся, що уже сьогодні ви відчуєте повищення якості гука, так і у психологічній впевненості. Наша справа у отриманні історичних ведов правая. Перемога буде за нами. Ведаєте, сьогодні для запису гэтай лекції размовы я апрануў майку з выявай крылатага гусара і надпісам «Беларусь». Не выпадкова. Гэтую рэч многія беларусы называюць яе яшчэ цішоткай. Абавязкова пазнаюць мае былыя курсанты, зараз афіцэры ўзброеных сіл Рэспублікі Беларусь. Менавіта яе я заўсёды апранаў на адну са сваіх лекцый, прысвечаных беларускай ваеннай гісторыі. Нават назву той лекцыі памятаю. «Беларусь у войнах мінулага». Нагадаю, што раней я працаваў выкладчыкам у ваеннай акадэміі. Ну што, рушым наперад? Нагадаю, што зараз мы разглядаем перыяд, калі Вялікае княства Літоўскае ўваходзіла ў склад Рэчы Паспалітай. Гэта другая палова 16-18 стагоддзі. Мы ўжо зрабілі агляд ваенных падзей, якія адбываліся на беларускіх землях у гэты перыяд, разабралі сістэму камплектавання войска ВКЛ, сістэму кіравання ўзброенымі сіламі дзяржавы, даведаліся, як мяняліся памеры войска ВКЛ, ацанілі дзейнасць вялікіх гетманаў літоўскіх у 18 стагоддзі, якое скончылася шыбеніцай для апошняга вялікага гетмана і развалам Рэчы Паспалітай. Цяпер зноў вяртаемся ў 16-17 стагоддзі. Там шмат асобаў, падзей, фактаў, якія нам цікавыя. Напрыклад, крылатыя гусары Рэчы Паспалітай. Чулі пра такіх? Вядомы брэнд польскай ваеннай гісторыі. А ці маем права мы, беларусы, ганарыцца тымі усясветна раскручанымі крылатымі вершнікамі, як сваімі, тутэйшымі ваярамі? Зараз і даведаемся. Пра гэта пагаворым у сённяшняй лекцыі размове, прысвечанай развіццю родаў войскаў ВКЛ у перыяд Рэчы Паспалітай. Пачнем з тэста апытанкі для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Увага! Пытанне! Да якога роду войскаў у Вялікім княстве Літоўскім прыналежалі драгуны? А. Кавалерія, Б. Пяхота, С. Артылерія, Д. Спецыяльныя войскі. Падумалі, абралі свой варыянт, вернемся да гэтага тэста напрыканцы нашай размовы. А цяпер падрыхтавалі свае сшыткі, нататнікі, планшэты. Мы пачынаем. Віды войскаў. Год таму была лекцыя, прысвечаная гэтай тэме. Там мы разглядалі, што сябе ўяўляла войска ВКЛ да падпісання Люблінскай уніі, а гэта значыць да пачатку вайсковых рэформ караля Рэчы Паспалітай Стафана Баторыя. Перагледзьце, хто падзабыўся. Варта нешта паўтарыць і зараз. Нагадаю, што ўзброеныя сілы большасці дзяржаў сучаснага свету складаюцца з трох відаў – сухапутных войскаў, ваенна-паветраных сіл, куды таксама могуць уваходзіць войскі супрацьпаветранай абароны, і ваенна-марскога флоту. Кожны від узброеных сіл у сваю чаргу падзяляецца на роды войск або сіл, спецыяльныя войскі і тыл. Апошнім часам, у сувязі з развіццём новых спосабаў узброенай барацьбы і агульным тэхнічным прагрэсам, з'яўляюцца новыя віды узброеных сіл, напрыклад, ракетныя войскі стратэгічнае прызначэнне, касмічныя сілы. У нашым выпадку ў войску Рэчы Паспалітай было два віды ўзброеных сіл – сухапутныя войскі і ваенна-марскі флот. Спачатку пра флот. Памятайце, ВКЛ прывітаўце вялікім. Ад мора да мора. Але ваенна-марскога флоту не было. Былі толькі казацкія эскадры, якія складаліся з дзясяткаў чоўнаў, так званых чаек, на якіх казакі падпільноўвалі ворага на Дняпры і нават выходзілі ў Чорнае мора. Былі і верфі для будаўніцтва тых прымітыўных ваенных караблёў. Гэтыя традыцыі пазней сталі запатрабаваныя ў Рэчы Паспалітай, дзе першую спробу стварыць свой ваенна-марскі флот на Балтыйскім моры зрабіў Жыгімон II Аўгуст падчас часовага перамір'я з маскоўскай дзяржавай у інфлянскай вайне. Першы ваенны карабель, галеон пад назвай «Цмок»,
Дарэчы, для аматараў беларускага баскетбола гэта назва знаёмая. Дык вось, галеон «Цмок» быў закладзены ў 1570 годзе на верфі ў Эльблонгу, што ў Польшчы, спушчаны на ваду роўна праз год. Але паваяваць гэтаму караблю так і не давялося. Смерць Жагімонта II Аўгуста прыпыніла працы. Карабль не атрымаў і чаканых гармат, хаця тыя былі ўжо набытыя. Стаяў у докі. Праз паўтара дзесяцігоддзя, 1588 год, «Цмока» разабралі. Наступная спроба стварыць свой ваенна-марскі флот з'явілася падчас вайны са шведамі. Дзякуючы замежным спецыялістам былі пабудаваныя некалькі ваенных караблёў. Галеоны, пенасы, флейты. У 1627 годзе шведскія адміралы былі непрыемна здзіўлены, сустрэўшы ў Балтыйскім моры канкурэнта, эскадру Рэчы Паспалітай. У гэтым жа годзе адбылася і першая гучная перамога флота Рэчы Паспалітай над шведамі. Марскі бой пры Аліве. На жаль, гэта перамога засталася адзінай. Пазней флот Рэчы Паспалітай быў разгромлены. Не хапіла вопыту, майстэрства і, галоўнае, самаадданасці. Усе маракі і іх камандзіры былі наёмнікамі з замежнікамі. Дарэчы, была падчас гэтай вайны яшчэ адна марская перамога. Але вельмі нестандартная, прычым з непасрэдным удзелам продкаў беларусаў. Раскажу пазней, калі будзем вывучаць вайсковую дзейнасць вялікага гетмана ВКЛ Яна Караля Хаткевіча. Спробы пабудаваць ваенна-марскі флот у Рэчы Паспалітай працягваліся. У 1635 годзе казацкі палкоўнік Канстантін Вовк, украінскія даследчыкі яго ставяць у адзін шэраг з цэлай плеядай першых флатаводцаў Украіны. Дык вось, Канстантін Вовк прывёў у Коўна, цяпер гэта Каўнас, 1000 казакоў, якія мелі адмысловы марскі вопыт. Усяго было пабудавана 15 лодак чаек. Новастворанае Балтыйскае флатылія з казакоў Запарожскай сечы была на той час, бадай, адзінай баяздольнай часткай ваенна-марскога флоту Рэчы Паспалітай. Відавочна, што такі флот не мог стаць канкурэнтам ваенна-марскім флотам іншых марскіх дзяржаў. І адна з галоўных прычынаў – адсутнасць фінансаў. Каб будаваць сучасныя баявыя караблі, патрэбны былі немалыя сродкі, якіх бракавала, нічога новага. Нагадаю, што ваенна-марскі флот Рэчы Паспалітай належаў да ўзброеных сілаў польскай кароны. У Вялікім княстве літоўскім ваенна-марскога флоту не было. На жаль. Другім відам узброеных сілаў, па значнасці першым, а для ВКЛ і адзіным, былі сухапутныя войскі. Разбіраем. Тагачасныя сухапутныя войскі Вялікага княства літоўскага дзяліліся на кавалерыю, пяхоту і артылерыю. З абраннем каралём польскім і вялікім князем літоўскім Стафана Баторыя у абодвух войсках Рэчы Паспалітай, у каронным і ў вялікалітоўскім, дзеля павелічэння эфектыўнасці ўзброеных сіл, пачынаюцца рэформы, якія працягнуцца некалькі дзесяцігоддзяў да першай паловы 17-га стагоддзя, а это часы праўлення Уладзіслава IV Вазы, які падчас Другой Смаленскай вайны распачаў праграму мадэрнізацыі арміі, робячы ўпор на ўдасканаленне пяхоты і артылерыі. Што зрабілі пры Стафане Баторыі? Увялі дакладную рэгламентацыю асобных родаў войск і іх узбраення. Значна рэарганізавалі кавалерыю. З яе і пачнем. Кавалерыя. Гэта такі род сухапутных войскаў, дзе для хуткага перамяшчэння і баявых дзеянняў выкарыстоўваецца верхавы конь. Адзначу, што кавалерыя на працягу ўсяго 17-га стагоддзя, нягледзячы на змены ў арганізацыі ўзброеных сіл, новыя ўзбраенні і тактыку вядзення боя, заставалася галоўнай сілай войска ВКЛ. А тым часам у Заходняй Европе ўжо ва ўсю моц гаспадарыла пяхота ўзброенай агнепальнай зброі. Нават у нашых саюзнікаў па Рэчы Паспалітай, войску польскай кароны, конніца і пяхота былі ўжо прапарцыйна роўныя. У нас жа суадносіны кавалерыстаў і пехацінцаў складалі 3-1, на 3 вершнікаў 1 пяхотнік. Прычынаў гэтаму было некалькі. Пра нежаданне шляхты злазіць са сваіх коней я ўжо казаў у мінулых лекцыях. Шляхецкая конніца часам нават не хацела спыняцца ў агульным абозе, каб не знаходзіцца ў перамешку з пяхотай. На мой погляд, звычайная пыха. Была і аб'ектыўная прычына ў перавазе ў войску ВКЛ менавіта кавалерый. Гэта вялікая тэрыторыя дзяржавы пры малой шчыльнасці насельніцтва ў многіх рэгіёнах і слаба развітай сетцы шляхоў зносін.
У таких умовах только конница могла хутко переодолевать великие отлеглости для здейснения своечасового супродеяния противнику. У вынику реформов кавалерия войска Великого князства Литовского поделилась на тяжкую, среднюю и легкую. Тяжкую кавалерию складали гусары, рейтеры и аркебузеры, среднюю – панцирные, або пятигорцы. До легкой кавалерии належали казаки, татары, лисовчики. Гусары. На гэты від конницы сёння наша галоўная увага. Термін венгерскі гус 20 ар падатак. Зараз растлумачу. Упершыню гусары з'явіліся ў Венгрыі пры каралю Мацішу Корвіне, які ў 1458 годзе адмысловым указам стварыў асобнае дваранскае апалчэнне для змагання з туркамі. Кожныя 20 дваран гус 20 абавязаны былі выставіць у войска аднаго добраўзброенага конніка. Форма комплектования войска нечем нагадывала наших выбранцев. Там так само выставлялся один жавнер от 20 дворов, але там про пехоту. У Центральную Европу гусарский боевый парадок принесли сербские вершники, которые после захопу их батьковщины Турции перебрались у соседние краины, что змагались с османской навалой. Неузабаве яны з'явились и у Великим князстве Литовским. Вядомые нам як рацы, або сербские гусары. Я вам про их оповедал у лекции «Як мы разбили крымских татар». Ну, это про битву под Клецком у 1506 годе. На початку гусары были легкой кавалерией, узброенной шаблей, пустотелым копьем и специфичной асимметричной тарчей. Позднее они начали прикрывать голову и тело шишаками и панцирами-кирасами, а у битвах корыстаться долгими дидами, шаблями, кончарами. Починаючи с середины 16-го стагодзя, яны амаль выцеснілі цяжка ўзброеную кавалерыю капійнікаў, апрануўшы засцерагальныя даспехі. Дарэчы, па ініцыятыве Стэфана Баторы, ну, гэта пра яго ваенныя рэформы, было скасавана выкарыстоўванне гусарамі шчытоў, тых самых гусарскіх тарчаў. З гэтага часу гусары становяцца самай баяздольнай і элітарнай часткай конніцы. Прызначаюцца і выкарыстоўваюцца ў бітвах для фронтальнага ўдару з мэтай разбурыць маналітнасць непрыяцельскага строя. Набираются с заможной шляхты. Отрымовывают статус товарища, які командуя почетом, невеликим отрядом. Мают отборных коней, нередко легких и худких арабских скакунов, и лепшую зброю. На кожного гусарского товарища приходится несколько пахолков, конных слугов зброяносцев и навод свой невеликий обоз. С запасными конями, провиантом, шанцевым инструментом, наметами, додатковой зброей и иншими потребными у военном походе речами. У 17-м стагодзе у комплект типового рыштунку гусара, який важить не менее за 15 кг, уваходить шишак, металичный каптан, тикераса, на рукаве наплечники дида, должиня якой повеличивается от 3,5 метров до 5 метров, а то и более. Шабля, знакамітая шляхецкая карабела, канчар, ну, замяніць які маглі рапіра або палаш, чакан, ці баевы малаток, а таксама 1-2 пісталеты, паўнавартасныя замены, якім станавіліся лёгкія стрэльбы. Ну, як бачым, асартымент надзвычай багаты. Як кажуць, узброены до зубоў. Додатком до такого узброєння його сапраўдной візітовкой з'являються крыли. Не во всіх гусару, а тільки у особних оругах. Що себе уявляють ці крыли? Ну, драўляные планки, на які замацовуються птушиные пёры. До речі, спочатку було одно крыло, яке знаходилося зліва, замацаване до луки сядла. Ровная планка з пёрами в один шерах. Затим мода змінюється. Планок уже може бути як одна, так і дві. Алены узнимаются и выгинаются над головой гусара. Крылы мацуются за спину непосредственно до металлических доспехов конника, або до тыльной частки седла. Навошта? Ну, по-перше, прыгожа. Не, практичное значение они так само мают. Але крылатый вершник. Металлические доспехи, якого обгорнуты скурами рысев, волков, медведев и навод барсов ти леопардов, скуры опошних завозили из Азии. Так само пишут еще про скуры болотных леопардов, которые жили у наших пушек. То есть, такой вояр выглядал настолько незвычайно и файно, что, напевно, уже сдалек притягивал позерки не только молодых женщин, але и юнаков шляхтицев, которые марили, как мага хутчэй вырасти и опрануться в эти шиковные доспехи.
Ну не здарма ў той час аніводная каралеўская або магнацкая цырымонія з удзелам войскаў не абыходзілася без крылатых гусараў. Ну што пазней дало нагоду даследчыкам-скептыкам назваць гэты род парадным войскам. Але крылы мелі і практычны сэнс. Яны засцерагалі гусара ад аркана, асабліва тыя, што былі замацаваныя да сядла. Ну, закінуў праціўнік аркан на крылы і вымушаны бегчы за канём, наколькі сілаў хопіць. Аховывалі спіну ад шабельнага ўдару, мусілі застрашваць коней непрыяцеля. Ну так варожы конь, убачыўшы якое незвычайнае чуда ў пер'ях на яго скача, мог спужацца, стаць на дыбкі, скінуць свайго гаспадара. Нярэдка ў дадатак да апярэння на спіне чорнымі пёрамі аздабляліся таксама шышак гусара і нагалоўе яго каня. Прысутнічала тут і псіхалагічнае ўздзеянне на праціўніка, які перад боем назіраў на даляглядзе крылатых вершнікаў, што шыхтавалі свае шэрагі, рыхтуючыся да імклівай атакі. За кошт апераных дугаў над галовамі і ўзнятымі ўгору доўгімі дзідамі з прапарцамі, якія трапяталі на ветры, гусары здаваліся вышэйшымі за звычайнага конніка і выглядалі пагрозліва. Але самы пякельны жах ахопліваў непрыяцеля, калі б пачыналася гусарская атака. Лавіна апераных вершнікаў, ашчэраная выстаўленымі наперад дзідамі, дзе коні паступова пераходзілі ў кар'ер, палявы галоп, імкліва набліжалася, каб магутным ударам наскрозь працяць целы ворага ў сваёй грознай зброі. Праз пыл і парахавы дым такая лавіна з жалеза і цягліцаў зносіла ўсё на сваім шляху. Адзначу, што гэты від конніцы меў надзвычай высокія баявыя якасці і выкарыстоўваўся пераважна ў войнах з маскоўскай дзяржавай, Швецыяй, а таксама Асманскай імперыяй. Як я казаў вышэй, характэрнай зброяй крылатых гусараў былі дзіды. Яны рабіліся з лёгкага дрэва і дасягалі 5-метровай даўжыні. Пад іх жалезнымі наканечнікамі мацаваліся сцяжкі, прапарцы, з пераважна белай і чырвонай кітайкі, ну, так называлі адмысловы шоўк для сцягоў. Але нярэдка сустракаліся і іншыя колеры. Пярэдняя палова дрэўца была пустацелай, даволі складаная і дарагая тэхніка вырабу. Каб дзіда пры ўдары не выслізнула з рукі, мацавалася гарда ў выглядзе шара. Гусары называлі гэта яблыкам. Ніжэй гарды яблыка дрэўца было ўжо цэльным, а значыць цяжэйшым за пярэднюю частку для раўнавагі зброі. Калі гусар набіраў разгон, то дзіда станавілася надзвычай грознай зброі, прабіваючы наскрозь праціўніка нават у самых цяжкіх даспехах. У бітве пад Палонкай, дзе было разбіта маскоўскае войска, вялікі гетман літоўскі Павел Ян Сапега узначаліваў левы фланг аб'яднаных сіл. Пасля бітвы у сваёй рэляцыі ён адзначаў, што строй варожай пяхоты быў разбіты дзідамі так удала, што ніводзін гусар дрэўка дарма не раструшчыў. Прызнаваў, што хоць і сам і не быў сведкам, але годны веры таварыш кажа, што 6 маскалёў на адной дзідзе бачыў. Уяўляеце сабе моц падобнага капійнага ўдара. Адразу 6 варожых жаўнераў курчацца, працятыя адным дрэўцам. Думаеце, перабольшанне? Магчыма, але ўсё роўна ўражвае. Першая палова 17-га стагоддзя. Цяжкая гусарская конніца складае 43% ад агульнай колькасці ўсіх узброеных сіл ВКЛ, 63% ад агульнай колькасці ўсёй кавалерыі войска ВКЛ. Памер гусарскіх харугаў 100-150 вершнікаў. Пры гэтым гетманская харугва сягае 200 воінаў. Крылатыя гусары праіснуюць нядоўга, паўтара стагоддзя. Пачынаючы з 1649 года, як род войск, яны паступова страчваюць свае пазіцыі. У другой палове 17-го стагоддзя іх колькасць вагаецца ўжо ў межах 10-20% ад агульнай колькасці ўсёй кавалеры Вялікага княства Літоўскага. У 18-м стагоддзі крылатыя гусары сыходзяць у гісторыі. Але заўважце, якую памяць па сабе пакідаюць. Напэўна, тут не абыходзіцца без нашчадкаў наступных пакаленняў народаў Рэчы Паспалітай, якія значна рамантызуюць вобраз крылатага гусара, ахутваюць яго шматлікімі легендамі. Дзясяткі, сотні мастацкіх твораў, асабліва польскіх аўтараў, прысвячаюцца гэтаму віду гусарскай конніцы. Я ўжо адзначаў, што крылатыя гусары становяцца сапраўдным брэндам польскай ваеннай гісторыі. Нават у сярэдзіне 20-го стагоддзя ва ўзброеных сілах Польшчы стылізаваныя крылы гусара выкарыстоўваюцца ў вайсковай геральдыцы.
перед вами эмблема польской первой бронетанковой дивизии, якая воевала у складе войска у союзников под час Другой Сусветной войны. А что мы, белорусы? Ну, патент на крылы засвечить за собой свой час не поспели. Але по факту маем не меньше подстав, чем поляки. Ну, ханарыцца гэтай крылатой часткой военной истории Речи Посполитой. Мо нават и более, чем Польша. Дарэчы, вядома, что у 17-м стагоддзі вытворчасць гусарских крылаў была наладжана ў Слуцку. Не ведаю, магчыма гэта і супадзенне, але паглядзіце на герб гэтага горада. Быў нададзены гораду ў 1652 годзе. У блакітным полі сярэбраны конь з крыламі, но толькі гусара на кані не хапае. Імаверна, што рыштунак для крылатых гусараў выраблялі і ў іншых беларускіх гарадах. Як не дзіўна гэта гучыць, але працягваюць выраб даспехаў для крылатых вершнікаў і ў 21-м стагоддзі. У сучаснай Беларусі. Ну, толькі не ў такіх, як раней, маштабах. Паглядзіце на аднаго з мінскіх байкераў. Яшчэ б яму дзіду 5-метровую ў правую руку. З прапарцам пэўных колераў. Жартую, нельга парушаць правіла дарожнага руху. Але выглядае проста шыкоўна. Калі не пашэнціла сустрэць гэтага крылатага мотавершніка на вуліцах Мінска, а паглядзець на даспехі хочацца ўжывую, то запрашаю ў Мірскі замак. Там выстаўлены гусарскія даспехі, зробленыя па ўзоры 1620-40-х гадоў. Не забыліся пра крылатых вершнікаў Вялікага княства Літоўскага і сучасныя беларускія мастакі. Павел Татарнікаў, Мікола Купава, Віктор Ляхар, Алесь Ступень, Міхась Басалыга, Вячеслав Валынец, Зміцер Шапавалов і іншыя. Паглядзіце на іх мастацкія творы. Назаўжды з крылатымі вершнікамі не развітваемся. У наступных лекцыях яшчэ сустрэнемся з імі. І ў бітве пад Кіргольмам, і пад сценамі Хацінскага замка, і падчас сечаў пад Палонкай і Калябасі. Да цяжкай кавалеры ВКЛ належалі таксама рэйтары. Ад нямецкага райтер – вершнік. Гэта чыста заходнееўрапейскі тып конніцы, які з'явіўся ў сярэдзіне 16-га стагоддзя ў Германіі. Звычайна былі ўзброены доўгай шпагай ці рапірай, мінімум двума пісталетамі ці аркебузамі, таксама мелі шлем і нагрудныя латы. У ВКЛ гэтых вершнікаў нярэдка называлі кавалерыстамі, узброенымі па-нямецку або па-рэйтарску. У 17-м стагоддзі рэйтары, конніца, якая страляе, мелі вельмі высокі статус. У кавалерыі былі дарагім родам войскаў, што абцяжарвала вярбоўку. Ну, дорага каштавала зброя, у дадатак ад жаўнера патрабаваліся і адмысловыя навыкі. На гэтай нямецкай гравюры, датаванай пачаткам 17-го стагоддзя, адлюстраваны прынцыпы выкарыстання агняпальнай зброі рэйтарамі падчас боя. Трапна страляць, седзячы на кані, вельмі складаная справа.
У рэйтары вербаваліся галоўным чынам інфлянская, курлянская ды пруская шляхта. Афіцэрамі часцей за ўсё былі немцы. Але грошы для наёму былі нашымі. Напрыклад, у 1621 годзе рэйтарскую харугву выставіў ваўкавыскі павет. Не пашкадавалі вялікіх сродкаў. Павага. Рэйтары вялі атаку ў шчыльных баявых парадках, звычайна прымянялі вядомую ў Еўропе тактыку караколі. Назва ад іспанскага слова «каракол», што перакладаецца на беларускую як «смоўш», «слімак», па-руску «улітка». Шахтаваліся калонай па фронту ад 20 вершнікаў, у глыбіню 10-20 шэрагаў. Падчас атакі пры прыбліжэнні на адлегласць ад праціўніка на 10-15 крокаў адбываўся адначасовы залп ва ўпор дзвюх першых шарэнгаў, пасля чаго першая лінія з дзвюх шарэнгаў размыкалася на дзве часткі, адна скочыла ў левы, другая ў правы бок, перамяшчаючыся ў канец калоны, перазараджаючы свае пісталеты і саступаючы месца для наступнай лініі, якая здзейсняла ўжо свой залп. Амаль сваякамі рэйтараў па экіпіроўцы і тактыцы былі аркебузеры. Некаторыя даследчыкі навогул аб'ядноўваюць рэйтараў і аркебузераў як адно цэлае і лічаць, што апошняя назва замацавалася з-за распаўсюджанай у войску ВКЛ аркебузы. Лёгкай стрэльбы калібрам каля 10 мм найчасцей з колавым замком і кароткім масіўным прыкладам. Такім чынам, рэйтар, які выкарыстоўваў замест пісталету аркебузы, у нашым войску нярэдка называўся аркебузерам. Сярэдняя кавалерыя была прадстаўлена пяцігорцамі, абароненымі круглымі шчытамі, кальчужнымі панцырамі і міскападобнымі шлемамі-місюркамі. Наступальнае ўзбраенне складалася з шаблі, пісталетаў, рагаціны, кароткай дзіды і лука. У баю пяцігорцы часцей за ўсё выкарыстоўваліся як падтрымка гусараў для пераследу разбітага ворага або абыходу яго з флангаў. Лёгкая кавалерыя была прадстаўлена казакамі. Не казакамі Запорожскай сечы, пра якіх вы, магчыма, падумалі. Вы памятаеце, што пасля Люблінскай уніі землі Украіны былі адарваныя ад ВКЛ і ўключаны ў склад польскай кароны. Пад казакамі у нашым войску разумелася як шляхецкая кавалерыя, узброеная па-казацку, так і гарадавыя казакі, якія неслі гарнізонную службу ў памежных гарадах. У нашым выпадку казакі – гэта від конніцы з традыцыяй адмысловай экіпіроўкі і ўзбраення. Дзейнічалі без засцерагальных сродкаў, таму і лічыліся лёгкай кавалерыяй. Галоўная зброя – шабля, пісталет, ручніца, рагаціна, лук. Захоўвалі сваю прысутнасць у войску ВКЛ і нашы татары. Нашымі яны сталі яшчэ з часоў Вітаўта Вялікага. Па ўзбраенні і засцерагальным сродкам, якіх не было, яны не надта адрозніваліся ад казакаў. Коннік узброены па-казацку і ўзброены па-татарску амаль адно і тое ж. Татары ад казакаў адрозніваліся толькі сваім этнічным і рэлігійным складам, былі мусульманамі, а таксама знешнім выглядам. Да лёгкай кавалерыі варта дадаць лісоўчыкаў, якія з'явіліся ў войску ВКЛ у першай палове 17-го стагоддзя. Гэта вельмі цікавая тэма. Узнікненне і дзейнасць гэтага ірэгулярнага фарміравання звязана з імем Аляксандра Юзефа Лісоўскага. Адсюль назва – лісоўчыкі. Атрымалі еўрапейскую славу, але слава тая была неадназначная. Планую падрыхтаваць пра Лісоўскага асобную лекцыю размову. Там пра лісоўчыкаў і пагамонім больш падрабязна. Ну вось і ўсё, даражэнькія. Пра што забыліся? Ну вядома, пра тэст на пытанку для тых, хто хоча стаць свядомым беларусам. Нагадаю, як гучала пытанне. Да якого роду войскаў у Вялікім княстве літоўскім прыналежалі драгуны? А. Кавалеры, Б. Пяхота, С. Артылеры, Д. Спецыяльныя войскі. Перад вамі рэканструкцыя драгуна войска ВКЛ. Адразу можна сказаць, што гэта не артылерыст. Спецыяльныя войскі – гэта больш пра баявое і тылавое забеспячэнне, інжынернае, транспартнае, медыцынскае. Ну, як асобны род спецыяльныя войскі аформяцца толькі ў 20-м стагоддзі. Зноў міма. Застаюцца два варыянты. Самы відавочны – кавалерыст. Вось жа, конь. Дарэчы, паводле ваенных энцыклапедій, здаецца, так і ёсць. Але маем тут адну важную акалічнасць. Драгуны выкарыстоўвалі коней для хуткага перамяшчэння да пабаявішча, а потым спешваліся і ўступалі ў бой пешшу. Я бы параўнаў сярэднявечных драгунаў з сучаснымі мотастралкамі. І тыя, і гэтыя – пехацінцы, якія для перамяшчэння выкарыстоўваюць хто каня,
а хто БМП або БТР. Драгуни – гэта такая сярэднявечная мотапіхота. Таким чином, правильный отказ – Б. Пяхота. Что поглядеть? Магілёўшчына, гістарычная з Алексеем Бацюковым. Ну, гэты беларускі гісторык за апошні час падрыхтаваў 7 десятков з мястоўных найцікавейшых лекцый, калі ён толькі паспявае. З нашай сённяшняй тэмай пераклікаюцца два яго ролікі: «Караблі Рэчы Паспалітай» і «Крылатыя гусары ВКЛ». У апошнім роліку Алексей Бацюкоў распавядае, як адбываліся выхаванне і вышкал гусараў, разбірае тактыку і прыёмы боя на прыкладзе вядомай Клушынскай бітвы. Там шмат цікавага. Знайдзіце на Ютубе, паглядзіце, не пашкадуеце. Таксама раю зазірнуць на зусім малады канал з жыццесцвярджальнай для беларуса назвай. Там надоечы выйшаў даволі атмасферны ролік пра Яна Караля Хаткевіча. Шмат відэонарэзак са знакамітых кінастужак з крылатымі гусарамі. Ну і спецыфічны, іранічны, трохі правакацыйны стыль вядучай Юліі, думаю, не пакіне абыякавым ані ў аднаго мужчыну. Жанчынам і дзецям будзе таксама цікава. «Крылатыя гусары» – гэта заўсёды круто. Што пачытаць? Геннадзя Сагановіча. «Войска Вялікага княства Літоўскага» ў 16-17 стагоддзях. У мінулых лекцыях я ўжо звяртаў увагу на гэту кнігу. Але мусім вяртацца да яе зноў. Шмат якой інфармацыі я ўзяў менавіта там, рыхтуючы сённяшнюю лекцыю. Рэкамендую. Міхась Чарняўскі. «Правадыр крылатых вершнікаў». Кніга са знакамітай серыі «Нашы славутыя землякі». Прысвечана вялікаму гетману ВКЛ Яну Каралю Хаткевічу. Напэўна, з назвы кнігі вы ўжо здагадаліся, што «Крылатыя гусары» – адны з герояў гэтага навукова-папулярнага выдання. У наступнай лекцыі мы працягнем вывучаць сухапутныя войскі Вялікага княства Літоўскага. Саскочым з коней на зямлю, успомнім, хто такія драбы, яшчэ раз пераканаемся, чаму ўсё ж драгунаў, нягледзячы на тое, што перамяшчаюцца верхам на конях, варта лічыць пяхотай. Коннай пяхотай. А яшчэ пальнем па ворагам з гарматаў. А гэта значыць, пагаворым і пра артылерыю ВКЛ. Шчыры дзякуй усім вам за ўвагу, за падтрымку гэтага праекта. Маральную і матэрыяльную. Стаўце падабайкі. Пішыце каментарый, падпісвайцеся і райце гэта зрабіць сваім сябрам і знаёмам. Далучайцеся да спонсараў, патронаў і мецэнатаў. Буду ўдзячны за любую дапамогу. З вами быў Віталь Чарвінскі, гонар маю, да хуткай сустрэчы.